Серада 19 лютага у эфіры Белсату кароткае выданне навінаў. У студыі для вас працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэты час. Цэлы горад застаўся без вады. У Асіповічах камунальныя службы ліквідуюць маштабную аварыю гарадскога вадаправода. Аварыя сеткі водазабеспячэння адбылася ў Асіповічах каля паловы на 3:00 ночы. Без вады засталіся больш за 16 тысячаў жыхароў і 78 аб'ектаў гаспадаркі. Лакалізацыю месца здарэння і рамонтныя работы ускладняе моцнае прамярзанне грунту. Кіраўнік мясцовага выканкаму Андрей Дубінчык у відэазвароце распавёў аб арганізацыі альтэрнатыўных способаў падачы вады і падвозе яе цыстэрнамі да жылых дамоў. Станам на 11 гадзіну раніцы водазабеспячэнне гораду так і не было адноўленае. Рамонт працягваецца. Транспарт для падвозу вады далі і мясцовыя прадпрыемствы. Чыноўнікі забаранілі коштам расці. Міністр антыманапольнага рэгулявання і гандлю падпісаў пастанову, якая фіксуе максімальна магчымы штомесячны рост цэнаў. Гэтак, па выніках лютага, рост коштаў мусіць скласці не болей за 1,9% ў параўнанні са снежнем 24 года. У ліпені і жніўні інфляцыі ўвогуле загадалі замерці на ўзроўні 3,4%. Агульны паказчык інфляцыі цягам года не мусіць перасягнуць 5%. Нагадаю, леташні ўзровень інфляцыі склаў 5,2%. Пры гэтым, як сцвярджаюць адмыслоўцы, калі б дзяржава штучна не рэгулявала інфляцыі, то яе паказнік быў бы мінімум удвая вышэйшым. Чарапы і косці. У Менску на будаўнічай пляцоўцы знайшлі парэшткі, што належалі прыкладна 40 асобам. Жуткую знаходку заўважылі будаўнікі пры капанні катлавану на сталічнай вуліцы Мініна. На месца выклікалі следчых і судмедэкспертаў. Тыя дасталі з-пад зямлі каля 700 фрагментаў костак і чарапоў. Як мяркуецца, пахаванне адносіцца да перыяду Другой сусветнай вайны. У 1940-х годах на месцы знаходкі размяшчаўся намётавы лагер военнопалонных. Каб заставацца ў курсе падзеяў, чытайце Белсат у Телеграм. У левым верхнім куце экрану вы бачыце QR-код, дзякуючы якому вы зможаце патрапіць на наш Телеграм-канал. Падпісвайцеся на Телеграм Белсату, калі для вас гэта бяспечна. 106 са 167 беспілотнікаў удалося збіць украінскім сілам паветранай абароны ўначы і раніцаю 19 лютага. Яшчэ 56 выпушчаных расейцамі БПЛА імітатараў зніклі з радараў у выніку працы сродкаў радыёэлектроннай барацьбы. Зафіксаваныя таксама пускі расійскіх балістычных ракетаў. У Адэсе ў выніку расійскай атакі пацярпелі 4 чалавекі. Пашкоджаныя дзіцячая паліклініка і дзіцячы садок. Без святла і ацяплення засталіся 14 школаў, 13 дзіцячых садкоў і больш за 500 шматпавярховікаў. Атака прыйшлася на самы вялікі раён гораду, дзе жывуць каля 250 тысяч чалавек. Акрамя Адэсы, уначы расейцы атакавалі кіеўскую, сумскую, запорожскую ды чаркасскую в области. У самой жа Расіі беспілотнікі атакавалі сызранскі нафтаперапрацоўчы завод. Паводле звестак расійскіх медыяў, пашкоджанне атрымала сістэма перапрацоўвання нафты. Ноччу прагрымелі некалькі выбухаў на тэрыторыі НПЗ, а пасля ўспыхнуў пажар. Патушыць яго дагэтуль не ўдалося. Папярэдне пацярпелых няма. Сызранскі нафтаперапрацоўчы завод – паліўнае прадпрыемства, якое ўваходзіць у склад Раснефці. Яго ўжо атакавалі ў сакавіку мінулага года. Усяго, паводле звестак Міністэрства абароны Расіі, гэтай ноччу збілі 9 дронаў. Што праўда, пра Самарскую вобласць, дзе гарэў НПЗ, у зводцы ані слова. На наступны дзень пасля сустрэчы ў Эр-Рыядзе дэлегацыяў ЗША і Расіі у Кіеў з візітам прыбыў спецпрадстаўнік прэзідэнта ЗША ў пытаннях Расіі і Украіны Кіт Келах. Мы будем слухаць, мы готовы даць неабходнае, мы разумеем неабходнасць гарантыю бяспекі для Украіны. Частка маёй місіі гэта слухаць. Затым я вярнуўся ў ЗША і пагавару з прэзідэнтам Трампам, каб быць упэўненымі, што мы ўсё правільна разумеем. Перад паездкай у Кіеў Келах наведаў Мюнхенскую канферэнцыю бяспекі і Польшу, дзе сустрэўся з прэзідэнтам Анджэем Дудам. Раней Владзімір Зеленскі паведаміў, што спецыяльны прадстаўнік прэзідэнта ЗША прабудзе ва ўкраіне блізу 2 дзён і, магчыма, нават наведае прыфрантавую зону, ды сустрэнецца з украінскімі камандзірамі.
Тым часам Еўразвяз узгадніў 16-й пакет санкцыяў супраць Расіі, паведамляе корэспандэнт радыё «Свабодная Еўропа» ў Брусэлі Рыкард Юзвяк. Прыняць дакумент плануюць у панядзелак, у трэцюю гадавіну паўнамаштабнага расійскага ўварвання ва ўкраіну. Як паведамляецца, новы пакет абмежаванняў закране расійскую алюмініевую прамысловасць. У прыватнасці будзе ўведзеная забарона для еўрапейскіх кампаніяў набываць некаторыя віды расійскай прадукцыі. Пад санкцыі трапяць і болей за 70 танкераў так званага ценявога флоту. Будуць уведзеныя новыя абмежаванні для расійскіх банкаў. Некаторыя з іх адключаць ад сістэмы SWIFT, а расійскія прапагандысцкія медыі будуць пазбаўленыя ліцэнзіяў на трансляцыю ў Еўропе. Таксама будуць уведзены дадатковыя персанальныя санкцыі супраць чыноўнікаў, палітыкаў і медыаменеджераў. Абмяжуюць нават продаж у Расію гульневых кансоляў Xbox і PlayStation. Стан здароўя папы рымскага Францішка, шпіталізаванага ў пятніцу з рэспіраторным захворваннем, застаецца цяжкім, паведамляе прэсавая служба Ватыкану. Паўторная КТ грудной клеткі выявіла ў пантыфіка двухбаковую пнеўманію. Сітуацыя ускладняецца тым, што ў маладосці папа Францішак, тады яшчэ Хорхе Маріо Бергольо, перанёс аперацыю, у выніку якой яму выдалілі частку лёгкага. Таму цяпер пантыфік асабліва ўразлівы да рэспіраторных хваробаў. Папа Францішак з 14 лютага праходзіць стацыянарнае лячэнне ў адной з рымскіх клінік. У апошнія дні ўсё больш гавораць пра магчымае адрачэнне пантыфіка, якому фізічна ўсё складаней выконваць свае духоўныя абавязкі. Ён узначальвае рымска-каталіцкі касцёл з 2013 года. На гэтым я з вами развітваюся. Больш поўная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю чакае вас у вечаровым эфіры Белсату. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.